Мгм. Вітанне. Гэта бж-бж пасека, смарт-пасека на каленке. З вами Міхась, я распавядаю про тое, як пажываюць не толькі мае пчолы, а ногу, што я раблю. Сёння я што зрабіў? Сёння мы сёння са Светай, Светам аператар. Привет. Окей. Мы сёння са Светай заселілі 7 сем'яў, што вельмі крута, яны заселіліся. Мы іх падкармілі трохі. Ось было сонечнае такое надвор'е. Зараз трошки пахаладала, можа быць нават дождж вось накаціць адтуль. Ну, збольшага вось можаце паглядзець, як яно ўсё выглядае на сёння. Зараз пчолкі пахаваліся, тому што дождж, я вось стаю паміж шасцігулкамі. Нічога няма. Все, пачынаецца дождж, карацей, буду працягваць выпускі. Сачыце за каналам, ставце лайки, ну і все, пакуль.